Вось ужо 3 месяцы ідуць работы на буйнейшым будаўнічым аб'екце горада над Пінай. Ад 217-метровага моста, які за 40 гадоў эксплуатацыі не бачыў ніводнага капітальнага рамонту, засталіся толькі апоры. Задача максімальна іх узмацніць, добра зразумелая галоўнаму падрадчыку будоўлі прадпрыемству «Мостабуд». Менавіта яго брэсцкі філіял «Мостаатрад нумар 58» ужо прыступіў да ўзмацнення 2 апор на левым березе Піны. Мы будем выполнять работы по сооружению моста на левом берегу. То есть начиная от первой опоры от города и до русла. Значит, полностью начиная от опор, фундаментов опор, пролетное строение и до самого конца. Весь левый берег. Узмацнение опор плануецца весці не синхронна, а параллельна. На правым березе аналагічная паэтапная работа будзе выконвацца яшчэ адным субпадрадчыкам мостабудаўнічым управленнем нумар 3. У выніку кожная з існуючых канструкцый будзе заарміравана і забетаніравана. Як гэта выглядае ў працэсе, бачна на прыкладзе першай левабярэжнай апоры. Яна цалкам зацягнута металічнай сеткай, зараз там выстаўляецца апалубка. Што тычыцца новых пролётаў старога моста, то па словах галоўнага інжынера прадпрыемства «Брэст-Аўтадор», які выступае заказчыкам, у іх праект унесены пэўныя змены. Досконально рассмотрено проектное решение, предложенное первоначально. Это значит устройство пролетных строений из металла в полном объеме. Ну и все-таки пришли к такому выводу, что с применением наших белорусских пролетных строений, балок пролетных строений, железобетонных, стройка закончится быстрее, и это повлияет на стоимость в части уменьшения стоимости данного проекта. Таким чынам, згодна з прынятымі зменамі, 4 пролёты будуць жалезабетонныя і 2 найбольш праблемныя застануцца, як і першапачаткова планавалася, металічнымі. Акрамя таго, праектам прадугледжана пракладка вела- і пешаходных дарожак, лесвічных сходаў, уладкаванне краявідных пляцовак і дэкаратыўнае асвятленне. Завершыць работы плануецца гэтай восенню. Тацяна Будгусаім, Людмила Салдзина, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».